Я Шабан Анастасия, мне 12 год. Я проживаю у вёсцы Чарневичы Борисовского района Минской области. Вучуся ў 6 класе у Забашавіцкай сярэдняй школе. Я прачытаю верш Владимира Дубоўкі «Люблю вясну». Люблю вясну, люблю я лето, а больш за ўсё люблю я восень. Яна ўсім людзям сусвету у дарунак плён зямлі прыносіць. Сады, палеткі, агароды, ды і лясы густыя нават даюць працоўнаму народу свае плады з красой яскравай. У чырвань золата ўбраны, стаяць у пушчах нашы дрэвы, а панад імі несціхана гучаць вясёлыя напевы. І сам ты песняй адгукнешся, бо перапоўнена ёй сэрца, а калі трапіш на палессе, дык песня хвалі разліецца. Бо нідзе, хоць свет прайдзі ты, такога хараства не ўбачыш. Усё ў палесе у ім ускрыта, яго радзіму тут не іначай. Яно ў гаях, яно ў крыніцах, яно ў кілівах верасовых, да неба з песняю мчыцца, старой і разам вечна новай. Людзям прыносіць асалоду, дае упэўненасць і сілу. Народ палескі – гэта волат, яго і горы не схіліла. Разважны, горды, працавіты, ён перамог усе пакуты. На ворага хадзіў у бітвы, хоць вораг быў уж вельмі люты. Ён у змаганні браў натхненне, да дзей выдатных і да працы, сушыў балоты, біў каменне, каб лепшай долі дачакацца. Яго жаданні і лятункі гараць у казках-самацветах, як немігучыя лятункі народа, творцы і паэта.